Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаем усіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто праглядае наш YouTube-канал. Дзякую вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, таксама каб слухаць гэтыя катэхезы, паглыбляць свае веды і распальваць любоў да Езуса Хрыста ў Эўхарыстыі. Запрашаю, як заўсёды на пачатку, да супольнай малітвы, памолімся і папросім, каб Дух Святы напоўніў нашыя сэрцы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Духу Святы, Духу праўды і любові просім Цябе, прыйдзі да нас. Напоўні нас сваёй прысутнасцю, дае нам адчуць блізкасць Хрыста з мёртвых паўсталага. Распалі нашыя сэрцы, адкрый наш розум, каб веды, якія мы здабываем, паслужылі дзеля нашага збаўлення, дзеля глыбейшага перажывання кожнай Эўхарыстыі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Марыя, сталіца мудрасці, маліся за нас. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Дзякуем за супольную малітву. Запрашаю выслухаць чарговую катэхезу. Гэта ўжо, трэба сказаць, апошняя катэхеза з цэлага цыклу «Хлеб і віно» пра святую імшу. На пачатку цытата з дакументу святога папы Яна Паўла II. Ён кажа так. Таксама неабходна паклапаціцца аб тым, каб усе прысутныя, дзеці і дарослыя, адчувалі сябе асабіста запрошанымі далучыцца да тых формаў удзелу, якія прапануе і рэкамендуе літургія. Зразумела, кажа папа, што толькі тыя, хто выконвае святарскую паслугу на карысць братам, могуць справаваць эўхарыстычную ахвяру і прыносіць яе Богу ад імя ўсяго народа. Менавіта гэта ёсць падставай адрознення не толькі дысцыплінарнага, але больш глыбокага паміж роляй цэлебранта і заданнямі дыяканаў і свецкіх вернікаў. У той жа час вернікі павінны ўсведамляць, што, атрымаўшы паўсюднае святарства праз хрост, яны удзельнічаюць у ахвяраванні Эўхарыстыі. Хаця і ёсць раздзяленне роляў, яны таксама даюць Богу боскую ахвяру і разам з ёй саміх сябе, прыносячы ахвяру і прымаючы святую камунію. Усе яны адпаведным чынам удзельнічаюць у літургічным дзеянні, знаходзячы ў ім святло і сілу, каб здзяйсняць сваё святарства хросту праз сведчанне святога жыцця. Канец цытаты. Святы пантыфік заклікае і заахвочвае, каб сапраўды падчас літургіі кожны знайшоў сваё месца. Размаўлялі мы пра паасобныя часткі святой імшы і, як вы заўважылі, падчас кожнай гэтай часткі для верніка свецкага ёсць сваё месца, каб удзельнічаць праз спеў, праз адказ, праз слуханне, праз паставу цела і гэтак далей. А сёння некалькі слоў пра літургічную службу алтара. Напэўна, кожны, хто быў у касцёле, заўважыў, што падчас літургіі або таксама і іншых сакраментаў, акрамя цэлебранца, который знаходзіцца, ён вядзе літургію, узначальвае, каля алтара знаходзяцца, як мы кажам, прыслугоўваюць людзі, найчасцей гэта хлопцы, якія адрозніваюцца спецыяльным строем і выконваюць адпаведныя функцыі. Гэта паслуга літургічнай службы алтара. На пачатку некалькі звестак, як заўсёды гістарычных, ад самага пачатку у супольнасці хрысціянскай паяўляліся такія групкі людзей, якія паслугоўвалі ў часе літургічных дзеянняў. Гэта былі субдыяканы, аколіты, лектары і іншыя. Кожны з іх меў нейкае асаблівае заданне. Гэта не былі духоўныя асобы, гэта былі людзі светскія, але яны былі бліжэй алтара, бліжэй літургіі і падчас літургіі выконвалі тыя заданні, да якіх мелі сваё права. У 8-9 стагоддзі паўстала практыка ў касцёле цэлебрацыі Эўхарыстыі без удзелу вернікаў.
І гэтая практыка доўгі час не пратрывала, таму што ўжо наступны 9 стагоддзе сіноды ў Магунцы, у Парыжы і асаблівым чынам папа Леў IV вельмі канкрэтна сваімі дакументамі пастанавілі, што святая Еўхарыстыя, імша святая не можа быць адпраўлена без удзелу людзей. І павінен быць прысутны прынамсі адзін чалавек, прадстаўнік Божага народу, для якога таксама будзе адпраўляцца гэтая святая імша. Такім чынам паяўляюцца менавіта гэтыя людзі, найчасцей міністранты, літургічная служба алтара, которые прысутнічаюць, павінны прысутнічаць падчас кожнай святой імшы. Колькі б іх не было, падчас кожнай гэтай святой імшы, калі заходзім у вялікі касцёл гістарычны, то бачым не толькі адзін цэнтральны алтар, але па баках таксама бочныя алтары. Раней не было магчымасці, каб некалькі святароў разам адпраўлялі святую імшу. Гэта канцэлебра называецца. Яна магчымая толькі пасля другога Ватыканскага сабору. Да гэтага часу кожны святар адпраўляў святую імшу пры сваім алтары. І калі, напрыклад, у вялікім горадзе, пры кляштары было шмат святароў, касцёл адзін, таксама будавалі гэтыя бочныя алтары. І часамі было так, што імшы святыя адпраўляліся паралельна у тым часе некалькі імшаў. І падчас кожнай такой святой імшы, апроч святара, цэлебранта пры сваім алтары, быў заўсёды абавязкова быў адзін прыслугоўваючы. Гэта менавіта быў міністрант. Вось ужо ад 8 стагоддзя гэтых міністрантамі ўсё часцей былі асобы, которые нейкім чынам звязвалі таксама сваю будучыню з святарскім станам. Гэта быў, можна сказаць, такі элемент, этап падрыхтоўкі да святарства, таму што яны павінны былі пазнаць літургіі, ведаць, што калі адбывацца, і таксама умець адказваць у адпаведных месцах. І звярнуць увагу трэба, што мовай была лацінская мова, і таму, каб стаць міністрантам, то трэба было таксама навучыцца, падвучыцца. Пасля Трыдэнцкага сабору, гэта палова 16 стагоддзя, паяўляюцца міністранты з рознымі стопнямі такіх пасведчанняў. Это, можна сказаць, такой ініцыяцыі, вышэйшыя і ніжэйшыя, которые ўжо былі на дарозе да святарства. У 16 стагоддзі быў таксама такое вымаганне, каб той, хто хоча быць міністрантаў, меў абавязкова пісьмовы дазвол ад біскупа дзеля таго, каб мог прыслугоўваць. Такім чынам касцёл сачыў, каб гэта былі адпаведна прыгатаваныя людзі, каб яны сапраўды сваёй прысутнасцю з аднаго боку добра ведалі, а таксама сапраўды духоўна перажывалі тыя таямніцы, з якімі яны саўдзельнічаюць. Не заўсёды, так як кажа гісторыя, гэта было так вельмі так стрыкта прынята і рэспектавана, тым не менш быў такі загад. Міністрант, які браў удзел у святой імшы, ён быў тым, хто адказваў ад імя Божага народу, адказваў на тыя заклікі паасобныя, які гаварыў менавіта святар. І міністрант быў таксама адным з тых, альбо адзіным, хто прынімаў святую камунію, таксама ад імя цэлага Божага народу. Папа Пій XII у сваёй энцыклікі «Медіатор Деі» ён асаблівым чынам заняўся гэтым загадненнем міністрантаў і іх фармацыі ў касцёле. Паказаў, што гэта асаблівае служэнне, асаблівая ласка, з аднаго боку пакліканне, каб быць міністрантам, а з іншага боку гэта таксама той асаблівы дар, вымаганне, каб міністранты мелі адпаведную кваліфікацыю і добрую літургічную фармацыю. Сёння я у эфіры не адзін, не прыйшоў я сам, бо, канешне, калісьці быў сам міністрантам, але запрасіў з сабой прадстаўніка літургічнай службы нашай парафіі Богдана, которого прасіў бы сёння, каб ён расказаў, як ён разумее троха пра сваю дарогу, пра свой шлях, як ён стаў міністрантаў, кім ён з'яўляецца цяпер і як выглядае фармацыя міністрантаў у нашай парафіі. Богдан, калі ласка. Як сказаў ксёндз Андрэй, мяне звуць Богдан. Мне
19 год, вучуся, заканчваю вучыцца ў акадэміі сувязі, распачаў сваё служэнне пры алтары 10 год таму. Быў у нас выезд дзіцячы летнік у дзіцячы летнік, і там вось захацеў быць бліжэй да алтара. Падыходзіў тады да ксяндза Владзіміра Марушэўскага, сказаў, што вось хачу быць, і ось там быў у нас ось у паланэчцы гэты быў выезд, там 2 стульчыкі у прэзбітэрыі стаялі, і вось ён пасадзіў без якіхсьці яшчэ адметных знакаў, просто вось сядай, сачы за літургіяй. Это быў вось першы крок, ну а потым уже у верасні нас сабралася вось такая групка, 10 чалавек нас хіба было, і мы вось распачалі нашу фармацыю. Тады наша фармацыя была 2 гады, то есть кожную суботу там о 10 гадзіне у нас была зборка, мы разглядалі розныя пытанні, як выглядае літургія, што павінен рабіць міністрант, таксама былі выезды. Ну, вось па сканчэнню гэтага 2 год у маі месяцы атрымаў пасвячэнне міністрантам. Потым вось узрастаў, заўсёды цікавіўся літургіяй, мне заўсёды было вельмі цікава, як што павінна быць, вельмі пачаў цікавіцца там імшалам, як там правільна ксяндзу гэтыя старонкі перавярнуць, каб добра праходзіла літургія, каб літургія была заўсёды прыгожай. Вось, ну і цяпер вось дарос, скажем так, до лектара залатого, как в нашей парафии мы называем, с адметным знаком, с золотым крыжом, і являюся светскім адказным за літургічную службу алтара ў нашай парафіі, праводжу зборкі, рыхтую таксама хлопцаў, якія хочуць таксама стаць міністрантамі. Вельмі добра, дзякую за гэтае добрае сведчанне. І цяпер працягваем нашу катэхезу. Звярніце ўвагу, што у міністранта, у літургічнай службы алтара ёсць свае асаблівае адзенне. Што гэта за адзенне і што яно абазначае? Я ўжо сам не буду адказваць. Маем Богдана, хай ён нам растлумачыць, што яно абазначае, як яно называецца. Ну, буду казаць пра то, як у нашай парафіі гэта адбываецца. Вось калі у хлопца з'яўляецца жаданне стаць міністрантам, ён падыходзіць вось да святароў, кажа, вось я хачу, і дзесьці, ну, калі распачынаецца вось катэхетычны навучальны год, там у першым палове верасня адбываецца там першая сустрэча вось з гэтымі кандыдатамі у кандыдаты, і вось усё расказваць. І якісьці іх час яны фармуюцца і, скажем так, іх прымаюць у кандыдаты. І яны атрымліваюць першы іх знак, гэта вось такая лентачка кандыдата, стужка на левым плячы. Яны апранаюць, і вось гэты знак, што яны рыхтуюцца да таго, каб стаць міністрантамі. Яны не, скажем, не служаць у прэзбітэрыі, яны знаходзяцца ў лаўках, касёлах ці на якімсьці асобным месцы, ну, але вось яны таксама вось сочаць за літургіяй і вучацца. Другой адметны знак — это калі ўжо хлопец, скажем, здаў павінныя іспыты і быў дапушчаны пробашчам да служэння пры алтары, ён атрымлівае комжы, такая кароткая альба, як яе называюць. Яна можа быць з рознымі спалучэннямі, там часцей за ўсё гэта проста вось белае адзенне, якое сімвалізуе чысціню нашага сэрца. Ну і трэцяе, што гэта лектары, яны ходзяць у альбе і падпяразваюцца цынгулёмам ці пасам. Знак таксама чысціні, які паказвае, што вось мы служым Богу. Вельмі добра. Гэта значыць белы колер, знак чысціні душы. І таксама часамі ў розных парафіях бываюць такія яшчэ як бы сутанкі альбо палярынкі такія на плечы, которые таксама адпавядаюць колеру адзення, літургічнаму колеру гэтага літургічнага адзення алтара, які адпаведна сёння ўжываецца падчас літургіі. Ведаем, хто такія міністранты, як яны апранутыя, што яны робяць, што яны могуць рабіць. Першае задача міністранта — гэта служэнне Богу, ну і таксама дапамога святару. Самае простое — гэта вось раскласці келіх, падаць ампулкі, празваніць у званкі, падрыхтаваць літургію, там закласці адпаведныя кнігі. Для гэтага кожнаму патрэбна вось, каб ён гэта ведаў. Ёсць, скажем, розныя служэнні, міністрант кнігі, міністрант алтара, які вось размяркоўваюцца
перад святой імшою, хто што робіць, яны да гэтага павінны быць падрыхтаваны. Міністрант можа дапамагаць святару, скажам, ва ўсім тым, чым ён папросіць. Гэта можа быць вельмі такі шырокі дыяпазон, што можа папрасіць святар, і заўсёды міністрант павінен падрыхтаваны быць да гэтага, каб узяць і гэта зрабіць. Вельмі добра. Гэта такая добрая, скажем, падрыхтоўка, і кожную такую чыннасць трэба сапраўды адбыць адпаведную, можна сказаць, рэпетыцыю, зборку, каб зразумець, што яна абазначае. Чым большы касцёл, тым большыя магчымасці. Гэта напэўна, каб гэтыя чыннасці прыгожа выконваць, трэба навучыцца і сапраўды далучацца да літургічнай службы алтара. Хто можа стаць міністрантам? Любы жадаючы хлопец. Найчасцей дакументы касцёла рэгулююць, што добра было б, каб ён ужо быў пасля першай святой камуніі, але часамі здараецца, што трохі малодшыя прыходзяць, яны як такія кандыдаты, глядзяць, асвайваюцца, і вельмі прыгожа гэта выглядае. Трохі правакацыйнае пытанне ў нашым тут кантэксце: ці дзяўчыны могуць быць міністрантамі? Ну, я ведаю, што яны могуць служыць пры алтары, але называюцца якасці інакш. Ну, у нашай парафіі дзяўчын нет. Могуць быць, но але у нас няма. Спраўляемся хлопцамі. Вельмі добра. У прадпісаннях касцёльных няма розніцы, ці это хлопец, ці дзяўчына. Сапраўды могуць быць таксама дзяўчаты, юнакі, дзяўчынкі, хлопчыкі. Такія самыя вымаганні. Тут няма розніцы, скажем, такой гендернай, што могуць быць толькі хлопцы, але гэта вельмі часта традыцыйныя нейкія умовы краю, рэгіёны ці парафіі, яны гэта адрэгулёўваюць. Сапраўды, калі таксама дзяўчынкі хочуць служыць пры алтары, і ёсць адпаведныя функцыі вельмі шмат. Гэта перш за ўсё функцыя псальмісты, кантара у розных хорах, і гэта таксама літургічная служба алтара, і которая займае сваё месца і таксама выконвае вельмі прыгожае служэнне. У часе прыгатавання да святой імшы і пасля яе ведаю, што міністранты нешта там у сакрыстыі гавораць. Не толькі такія размовы, которые часамі перашкаджаюць у цішыні, гэта здараецца, але так ужо падрыхтоўваючыся пасля таго, як раздзеляць гэтыя свае абавязкі, ёсць хвілінка засяроджанасці, і потым разам прамаўляюць малітву. Можа, мы паспрабуем на пачатку перад, як што міністранты гавораць, якую малітву перад святой імшой. На пачатку міністранты, вось калі ўжо ўсё падрыхтавана, гаворыць такую малітву: Божа, благаславі мяне, каб я з пашанаю прыступіў да святого алтара твайго і з годнасцю служыў табе на святой імшы. Езу Хрысте, прашу цябе, навучы мяне служыць табе так. Дапамажы мне. Можно это будет вырезать, пожалуйста? Это можно будет это вырезать. Можно будет это вырезать. Яшчэ раз. Подождите. Я табе дапамагу, я табе дапамагу. Вместе, да. Давай, можа, разам прачытаем тую малітву, якую міністранты моляцца перад распачаццем літургіі. Божа, благаславі мяне, каб я з пашанаю прыступіў да святого алтара твайго і з годнасцю служыў табе на святой імшы. Дапамажы мне, каб думкі мае былі заўсёды пры табе, каб вочы мае глядзелі толькі на алтар твой, а сэрца было напоўнена любоўю да цябе. Аман. Супер, вельмі змястоўная малітва, которая паказвае вялікую адказнасць. Служэнне — гэта сапраўды засяроджанасць увагі, сэрца, думак менавіта на літургіі. І дзякуючы гэтаму, гэта асаблівая ласка, калі чалавек бліжэй алтара, шмат дадзена, але таксама шмат будзе ад яго патрабавацца. Перад тым, як скончым нашу катэхезу і прачытаем малітву пасля служэння, хацеў бы яшчэ звярнуць увагу на такі момант, который паказвае нам дакумент агульныя ўводзіны да рымскага імшалу. Яны паказваюць, што літургічная служба алтара — гэта не толькі міністранты. Сакрыстыянін, які старанна рыхтуе літургічныя кнігі, параменты, неабходныя літургічныя прыналежнасці ды іншае, пра што нам патрэбна дзеля цэлебрацыі імшы. Каментатар, які пры неабходнасці дае вернікам кароткія тлумачэнні і настаўленні, каб увесці іх у літургію і падрыхтавацца да лепшага яе зразумення. Неабходна, каб словы каментатара былі старанна падрыхтаванымі, зразумелымі і выразнымі. Пры выкананні свайго абавязку каментатар стаіць у адпаведным месцы перад вернікамі, але не на амбоне. Далей тыя, хто збірае ў касцёле ахвяраванні. Гэта, звярніце ўвагу, таксама літургічная служба алтара.
І часамі людзі выходзяць з лавачкі, хтосьці збірае, гэта літургічная служба. Далей тыя, хто ў некаторых краінах сустракае вернікаў каля дзвярэй касцёла, размяшчае іх на адпаведных месцах і падтрымлівае парадак падчас працэсій. Таксама такія функцыі і існуюць. Гэта багацце служэння, тое, што мы на пачатку сказалі, гэтую цытату святога Яна Паўла II, кожны мае сваё месца ў касцёле. Гэта вельмі часта канкрэтныя вызначаныя функцыі, да якіх трэба падрыхтавацца, але таксама, так як Богдан казаў, гэты дыяпазон служэння ён вельмі вялікі, таму запрашаем, заахвочваем, каб сапраўды быць актыўнымі удзельнікамі літургіі. Каб пацікавіцца, не заўсёды трэба прасіць, калі ксёндз, святар запросіць нас, але самому можна выйсці перад імшой сказаць: падкажыце, чым магу дапамагчы падчас літургіі. Напэўна, для кожнага знойдзецца некая функцыя і некае месца. І на заканчэнне нашай катэхезы хочам таксама памаліцца, бо ёсць таксама адмысловая малітва, которую міністранты чытаюць пасля служэння. І можа яшчэ перад гэтым некалькі слоў, а хто з'яўляецца апекунамі, святымі апекунамі літургічнай службы алтара? Я ведаю двух апекуноў міністрантаў літургічнай службы алтара. Гэта святы Дамінік Савіо. Ён таксама быў міністрантам, і святы Тарцызый, ён там у пачатку хрысціянства 3 стагоддзе, так, нарадзіўся, і таксама ён з'яўляецца апекуном. Ну, непасрэдна нашай літургічнай службы алтара нашай парафіі святы Дамінік Савіо. Таксама гэта святы Станіслаў Костка, святы Алойзій Ганзага, святы Ян Бергмас і таксама святы Мікалай. Гэта тыя святыя, которые аддалі сваё жыццё як маладыя людзі, которые аддалі жыццё для служэння Богу і касцёлу. І для гэтых святых мы таксама молімся. І цяпер на заканчэнне нашай катэхезы, дзякуючы вам за ўвагу, прачытаем малітву, якой моліцца літургічная служба алтара, калі ўжо прыйдзе ў сакрыстыю пасля служэння. Усемагутны Божа, у сваёй дабрані ты паклікаў мяне, каб я служыў табе. Дапамажы, каб я праз удзел у тваіх таямніцах сёння ўсё жыццё ішоў да збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. І тады мы заўсёды кажам такое праслаўленне Бенедикамус Доміно. Део грацыяс. Праслаўляем Пана, дзякуем Пану Богу. Дзякуем Богдану за тое, што знайшоў хвілінку часу і быў разам з намі. Дарагія, сёння апошняя катэхеза з нашага цыклу, і хацеў бы вельмі сардэчна падзякаваць усім, хто на працягу гэтага часу слухаў гэтыя катэхезы, яны заўсёды ёсць даступныя. Запрашаю, заахвочваю, каб сапраўды вяртацца, пераслухоўваць. Дзякую маёй парафіянцы спадарыні, которая заўсёды мабілізавала мяне да гэтай вельмі канкрэтнай дзейнасці, штурхала, каб знайсці час, спадарні Вікторыі, которая сапраўды была такім добрым духам і аніматарам гэтай ідэі, гэтых катэхезаў. І ўсім, хто дапамагаў праводзіць гэтыя эфіры, гэтыя нашыя перадачы і катэхезы. Апошняя катэхеза, яна будзе звязаная з адказамі на пытанні. І таму ўжо сёння запрашаю, заахвочваю. У давольнай форме, напэўна, ведаеце, як скантактавацца з прадстаўнікамі Радыё Марыя, задаваць пытанні менавіта па імшы святой, па літургіі. Можа тое, што незразумела, можа тое, што дзесьці не дайшло да увагі, не было сказана, каб сапраўды назбіраем гэтыя пытанні, і ўжо апошняя катэхеза, гэта будуць такія пытанні і адказы па святой імшы. Вельмі сардэчна яшчэ раз дзякую вам за гэты час, за вашу увагу. Хвала Хрысту. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.